Хрыстос уваскрос! Дарагія мае парафіяне, мая духоўная сям'я, так магу сказаць. Таму што Гасподзь пазволіў мне і памазаў мяне для таго, каб я быў духоўным отцом. Святарства і святар – гэта духоўнае отцовство Бога на зямлі. І сёння, калі мы з вами пачулі Евангелие, гэта частка, невялікая частка малітвы архісвятарскай Хрыста, то мы чуем, што Езус моліцца за сваіх вучняў, моліцца за сваіх дзяцей. Уявіце, сколькі у Хрыста дзяцей, духоўных дзяцей, дзеля которых Ён аддаў сваё жыццё, смерць, перажыўшы, праліўшы кроў. Это цэлае пакаленне людзей і народаў. Это ўсе дзеці Бога. І ён моліцца аб чым? Адыходзячы з гэтага свету да Отца перад смерцю, Езус моліцца: «Ойча, каб яны былі адно, каб яны былі адно, так, як і мы з табой, Отец, адно». Бог жыве, існуе у Тройцы асобаў, у адзінстве і любові. І жаданне Бога так з'яднаць людзей, так сабраць людзей у раі, да, у доме Отца, каб мы все там былі адно. Але ўжо тут, на зямлі, калі Хрыстос заснаваў касцёл, Ён уже тут сказаў, што у вас Божае валадарства, у вас, стварайце его. Шукайце волі Отца, а воля Отца – это наше адзінства. На чым аснована адзінства? На любові. Калі ў сям'і няма адзінства, калі там нязгода, разлад, непаразуменне, сваркі, значыць, там няма любові. Бог ёсць любоў. Сённяшняе другое чытанне з паслання святого апостала Яна, апостала любові. Ён кажа: «Бог ёсць любоў, і хто жыве у любові, той жыве ў Богу, і Бог у ім». Образам Божым, образам Тройцы ёсць сям'я. Мама, тата, дзеці – это образ Тройцы. І калі ў сям'і ёсць любоў, але не людская, не людская, Божая любоў. Калі мама і тата шукаюць любові Бога і калі жывуць этой любоўю, то яны сапраўды пачынаюць любіць сваіх дзяцей. Бо нашая, мае дарагія, людская любоў, чалавечая любоў, яна слишком слабая, яна зраненая, таму што мы ўсе грэшнікі. Мы не умеем любіць так, як любіць Бог. Але Бог нас вучыць этой любові. Бог просіць, каб мы так любілі адзін аднаго, каб мы былі адно, каб стваралі адзінства ў сям'і. Ламаючы ўсе муры непаразумлення, нязгоды, крыўдаў іншых, перашкодаў, якія не дазваляюць нам адкрываць любоў Божую ў нашых сэрцах. Аб гэтым Хрыстос моліцца, і гэта самая галоўная місія Бога на зямлі, каб мы навучыліся любіць. Толькі тады Бог нас здольны спасці. Калі чалавек не палюбіць Бога, то ён не здольны спасціся, таму што ён не прыме дароў Божых, ён не прыме любові. Любоў, яна не рабская. Любоў не можа на сілу забраць твою волю. Табе дадзеная свабодная вольная воля, і ты ў гэтай волі павінен сам выбраць любоў. Любоў, яна ў свабодзе дзейнічае. І таму паглядзіце, святы Ян сёння на пачатку Чытання другога мы пачулі, што калі мы любім адзін аднаго, то Бог жыве ў нас. Бога ніхто ніколі не бачыў. Бог ёсць духам. Але Бог — это любоў. Бога ты не адкрыеш у філасофскіх працах. На ўзроўні розуму ты можаш толькі дайсці да крытэрыяў нейкіх і да праўды, што Бог існуе. Але перажыць Бога, пачаць любіць Бога — это ўжо твой опыт душы, это опыт сэрца. І сёння, мае дарагія, калі я слаўлю Господа за 20-годдзе майго служэння ў святарстве, хачу падзяліцца з вамі, як з маёй сям'ёй, што я зараз разумею вось апошні год, што ўсе 20 гадоў майго святарскага служэння Богу я дахожу да самай галоўнай праўды у сваім уласным жыцці, што самае галоўнае — это навучыцца любіць. Так любіць, як любіць нас Бог. І гэта самая галоўная місія святара, оказывается. Місія святара — гэта не будаваць касцёлы, не ремонтировать іх. Місія святара — гэта нават не займацца, знаете, там прапаведаваннем, просто евангелізацыяй некай там, да, кар'ерствам, іннае. Не, самая галоўная місія святара — это навучыцца любіць Бога, быць с Отцом і гэтай любоўю дзяліцца з іншымі. Все остальное падпарадкавана. І ремонты, і служэнне, і прапаведаванне, і цярпенне, все остальное. Все вакол гэта. І гэта не толькі галоўная місія святара, это галоўная місія таты, мамы, сястры законнай. Я дзякую за створаную дэкарацыю ў касцёле, так прыемна па сэрцу. І там ёсць унізу напісаныя словы, которые выбраў на прыміцыйным сваім абразку. Это словы святого Петра. «Пане, ты ўсё ведаеш, ты ведаеш, што я люблю цябе». І 20 гадоў святарскага служэння я змагаюся, каб здабыць эту любоў Божую, каб не здрадзіць любові Божай, каб не загубіць яе. Было нялёгка. І было куча сумніваў. І злы дух неаднакратна мяне хацеў звесці з гэтага шляху і сказаць: «Не, ты недастойны гэта». Конечно, я недастойны. Але Бог кліча, а не чалавек. І я сёння праслаўляю Отца і дзякую яму за то, што ён мяне падтрымаў, што я не зышоў з гэтага шляху, а скажу вам, што меў спакусу адысці. І 20 гадоў я проста змагаюся, каб у сваім сэрцы пастаянна працаваць над тым, каб вучыцца любіць, вучыцца любіць. І пастаянна з гэтым з вамі дзялюся. Адзінства, стваранне Божага валадарства, это ўсё рэалізуецца толькі праз любоў, мае харошыя. Ведаеце, сколькі я сёння таксама пажаданні, калі мне складалі на папярэдняй імшы, я казаў, і зараз вам это кажу, мае дарагія, што наступныя гады з майго святарскага служэння, яны не інакш, як павінны праходзіць толькі ў такім напрамку. Вучыцца любіць Бога і бліжняга. І вас буду гэтаму вучыць. Таму што это фундамент. Калі мы асягнём вось той узровень Божай любові, калі Бог будзе ў нас, а мы ў ім, то мы пачнём бачыць цуды, як Бог будзе дзейнічаць праз нас, як Бог будзе спасаць праз нас, як Бог будзе аздараўляць праз нас, исцелять. Отец, мы просим такой милости для нашей парафии. Ведаеце, недавно одна моя знаёмая рассказывала гісторыю дзяўчынкі, которая дзялілася з ёй, як з настаўніцай, сваім такім болем душы. Яна і апавядае, што ў гэтым годзе яна заканчвае школу. Я так адкрылася перад сваёй настаўніцай са слязьмі, што на працягу школьнага перыяда тата ніколі не ведаў, якім яна класе. І калі ён яе ўбачыў, што яна пачала мерыць школьную форму, ну, бо на выпускны, ён так паглядзеў на яе, кажа: «А чаму ты ў школьнай форме? А ў якім ты класе? Ты што, школу заканчваеш?» Разумееце. Зачастую мы ў нашых сем'ях выконваем абавязкі. Накормили, напоили, одели, в школу отправили. Заботимся. А дзе любоў? А дзе пяшчота? А дзе размова з дзецьмі? Гэта духоўныя рэчы, это сэрца, это душа таго, чаго дзеткам патрэбна. Вы разумееце, вот это дзіцятка, мама, мамачка трымае зараз это дзіця, да? Чаму яна так спакойненька спіць? Так цудоўна, сладка спіць, таму што яна чуе сэрца мамы. Яна адчувае сэрца мамы, ей спакойна, яна бяспечная. Дзеці павінны мець і чуць сэрца мамы і таты, не толькі ежу, не толькі ўбранне. Любоў — это адзінства, любоў — это жизнь. Мои хорошие, давайте любоў, давайте чым больш яе. Я ведаю, што мы яе не маем. Поэтому мы любоў павінны на коленях вымальваць. На коленях вымальваць. Я прошу Господа: «Господи, навучы мяне любіць, навучы мяне страдаць за моих парафіян, навучы мяне змагацца за іх душы». Любить — это по-божьему, это не по-людски. А сколько в наших семьях, мы, які процент, мои хорошие, з нас тут присутных? Успомните свое дзяцінства. Подумайте, якія зімныя адносіны ў нас былі ў нашых сем'ях, і мы здзіўляемся, чаму мы любіць не умеем. Таму што нас ніхто не навучыў. Таму што ў нашых сем'ях не было Бога, Божай любові, Бога не было. Чаму сёння безбожнасць расце? Чаму столькі зла, тэрарызму? Недавно мы бачылі у Расіі малады хлопец расстраляў у школе, пазабіваў дзяцей, чулі пра это. І ён кажа: «Я зрабіў гэта з перакананнем», а вы ведаеце, чаму ён гэта зрабіў? Таму што ён ніколі не дасведчыў любові. І сатана збіў гэта хлопца, юнака са шляху, ён зрабіў яго ужасным чалавекам. А Бог яго не ствараў убійцам. Просто яго ніхто ніколі не любіў. Вы разумееце, насколько это все сур'ёзна? Тата, тэлефануй да сваёй дачкі, да свайго сына, часто размаўляй з ім. «Сынок, как у тебя дела? Дачушка, як у тебя справы? Як ты файна выглядаеш?» Вы ведаеце, насколько это важно? Кожнае слово з пяшчотай, з любоўю, маміна, таты, это жизнь для дзіцяці. А ненависть, проклятие, злоба, агрэсія, гвалт — гэта ўсё нішчыць душы, забівае іх. Калі мы любім адзін аднаго, кажа Ян, то Бог жыве ў нас. Поэтому, мои хорошие, нам надо вучыцца любіць. Вучыцца любіць кожны дзень, на коленях, з ружанцем у руках, перад крыжам Христовым. Нам надо вучыцца любіць. Это сила, это жыццё, которое не дазволіла Христу застацца ў магіле. Ён на трэці дзень уваскрос, таму што любоў нельга забіць. Бо любоў яна вечная. Амэн.